день, меня зовут Лисикевич Наталья. Я загадчик отдела истории краю Гродзенского державного историко-археологического музея. Мы с вами находимся у Нового замку. И сегодня я вам расскажу про Гродзенскую фабрику дзіцячай цацкі і галантэрэі, якая дарыла радасць дзецям по всей краіне і за яе мяжой. У 1957 годзе было вырашана перанесці выстаўку дасягненняў народнай гаспадаркі Гродзенскай вобласці з плошчы Калгаснай, сучасная плошча савецкіх пагранічнікаў, на вуліцу Авангардную, это сучасная вуліца Белуша. Там былі ўзведзены будынкі. У восенню 1958 года прайшла выстава. Але гэтая выстава страчвалі папулярнасць у канцы 50-х гадоў. І ўлады вырашылі, што на месцы гэтых будынкаў трэба адчыніць завод, дзіцячай цацкі, галантэі і прафілакторы па абслугоўванню легкавых аўтамабілей асабістага ўладання. Так, у 1963 годзе фабрика выпускала ўжо мягкія цацкі і драўляныя, а ў 1964 годзе металічныя, якія вы можаце і ўбачыць. Напрыклад, такі сабака Тобі, мядзведзь, пажарная машына і малакавоз. У той час у Гродна існаваў велазавод. І фабрика дзіцячай цацкі і галантэі забяспечвала яго аксесуарам. У большасці, канешне, гэта былі сумачкі для ключоў. У 1980-х гадах на заводзе пачалі актыўна ствараць аўтазапчасткі, фільтры для аўтамабіляў, але тым не менш цацкі таксама распрацоўваліся, як, напрыклад, вось гэтая газавая пліта. Апошнім крупным брэндам у 1990-е годы была вытворчасць пластмасавых цацак, як, напрыклад, самасвал. Зараз цацкі завода захоўваюцца ў калекцыі нашага музея і ў прыватных калекцыях жыхароў горада, ну і таксама краіны. Самае галоўнае, што сёння, калі вы паглядзіце гэты сюжэт, можа быць, нехто ўзгадае мягкія цацкі, металічныя, якія маглі захоўвацца ў сервантах, хтосьці мог трымаць іх у руцэ або грызці. І з усмешкай успомніце сваё дзяцінства.